Так, выходзім. Мы ў эфіры. Мы ў эфіры? Да. Прывітанне ўсім. Прывітанне ўсім. Прабачце, у нас тут невялічкая затрымачка атрымалася. Ну, як бы так бывае. Я вас всех вітаю з Сан-Франциско, вось, А я из Мінску. Міханавічы. Спадарыня Ларыса Рыжкова ў Міханавічах. Вельмі прыемна, вельмі добра, што мы все сабраліся, і я думаю, людзі да нас будуць далучацца. І мы сёння прэзентуем зусім новы фармат для нас, для традыцыі. Хто не ведае, я крышачку распавяду, што традыцыя — гэта наша супольнасць, якая займаецца папулярызацыяй, развіццём традыцыйнай беларускай музыкі і мастацтва. І сёння у нас будзе госць, і я раскажу крыху пра сам праект, чым ён такі новы для нас і для ўсіх. Гэта онлайн-сустрэчы з рознымі цікавымі спецыялістамі ў галіне фальклору і традыцыйнай музыкі. І гэта і эксперты, гэта і музыкі. І сёння ў нас цікавы вельмі госць, гэта казачніца Ларыса Рыжкова. І наша задача з вами як мага болей пазнаёміцца, пагутарыць. Вы можете задаваць свае пытанні, пісаць, звяртацца. Мы паспрабуем весці гэта ў такой інтэрактыўнай форме, каб акрамя такой гутаркі і сустрэчы яшчэ вы штосьці засвоілі для сябе новае. У нас будуць і лекцыі, дзе можна даведацца шмат пра традыцыйную беларускую культуру. І, напрыклад, як сёння тэма беларускія казачкі, беларускія традыцыйныя гульні, забавы, таму будзем з гэтым знаёміцца. І я прадстаўлю каманду, мы гэты эфір будзем праводзіць разам з Надзей Нортон. Яна зараз знаходзіцца у Каліфорніі, а каманда «Традыцыя» — гэта каманда з больш за 10 чалавек, і яны таксама разам з намі, яны нам дапамагаюць, і мы будзем заўсёды разам. Адгукніцеся, хто нас бачыць, хто нас чуе, напішыце, калі ласка, некалькі слоў, ці памахайце нам рукой, як вам чуваць нас, ці добра чуваць, магчыма, з якіх вы гарадоў, з якіх краін, ці все беларусы, можа, ёсць і хто не беларусы. Можете далучацца з вашымі дзеткамі, але галоўнае, будзем знаёміцца з адной такой важнай тэмай выхавання дзетак у традыцыйнай беларускай культуры. І сёння у нас будуць і як прыклады і казачкі, і традыцыйная беларуская гульня, і спевы, конечно. Таму вось бачу, што далучаецца да нас. Чакаем всіх астатніх, хто даходзіць, хто яшчэ не далучыўся да нас. Тут і Берасці, і Барысаў. Пакуль толькі Беларусь, але я ведаю, і беларусы замежжа далучацца да нас. Я пачну прадстаўляць нашага галоўнага героя, госця. Гэта легендарная казачніца, захавальніца жывога фальклору Ларыса Рыжкова. І калектыву «Калыханка» ўжо на сёння ўжо больш за 30 год. Гэта не адно пакаленне дзетак, які былі выхаваны ось рукамі гэтай паважанай кіраўніцы ансамбля Ларысы Рыжковай. І методыка, якая дазваляе выхоўваць дзяцей і вывучаць менавіта вусную форму спеву без нот. Это таксама вельмі унікальная тэма, і я трымаю ў руках такую кніжачку, гэта «Выхаванне спевака. Метадычны дапаможнік», і аўтар гэтай кнігі Ларыса Рыжкова. Менавіта гэта методыка, і у хуткім часе будзе запускацца краўдфандынг, каб сабраць пэўную суму, каб гэта кніжка выйшла ў свет. Гэта і метадычны дапаможнік, тут можна будзе пабачыць розныя відэа і тэксты, як праходзіць гульні, забавы і так далей. Але я хачу прадставіць нашага госця, давайте пааплодуем разам, і больш за ўсё і шмат усяго цікавага менавіта распавядзе яна. Гэта казачніца спадарыня Ларыса Рыжкова. Прывітанне. Дзякую. Ну, ансамблю «Калыханка», Сяржук ужо сказаў, 30 год. Сёмае пакаленне выхоўваецца, сёмае. Кожны раз это новыя дзеткі. І з кожнага пакалення ствараецца ансамбль, які мае свой рэпертуар, мае сваё жыццё гастрольнае, творчае. Свае ўспаміны остаются на ўсё жыццё от работы в ансамбле «Калыханка». Ансамбль «Калыханка» спявае заўсёды толькі фальклор, толькі без усякіх змяненняў, без стылізацыі, без нотнай расшыфроўкі. Мы слухаем і на гук пераймаем этой спевы народныя. Старэйшыя дзяўчаты ўжо выхавалі сваіх дзяцей, дзяцей прыводзяць калі-нікалі на «Калыханку», і збіраецца такое вялікае кола ўдзельнікаў. Вось. Дзеці вельмі любяць гульні народныя, таму што гульня — это галоўнае дапаможца мне у выхаванні спевака, таму што ў народнай гульні многа было гуку. Гульня — это мадэль жыцця народнага, жыцця ў полі, жыцця ў лесе, жыцця на вуліцы, каля ракі. Вось. І таму для кожнай гульні патрэбны свой пасыл гуку, свая задача нейкая такая гульнёвая. Напрыклад, гуляючы у какой-нибудь проса, да, або ў мак, мы нібы ў вялікім полі знаходзімся і перагукваемся этими спевамі і пераклічкамі, размовамі паміж удзельнікамі гульні. Вось. Галоўнае, што мы выхоўваем пасыл гука правільны вот у народнай гульні, бегаючы, ганяючыся адзін за адным, спяваючы. Таму не толькі гук, а еще дыхание правильное ставится ў гульні. Вот там гульня есть у воробья: «Скок, скок, верабей по бярэзнічку, забіраў верабей всю сямеечку, мала нас на булачку хлеба, яшчэ нам все дзеці патрэбны». Вось, это все надо праспяваць скокаючы, і дзіця размяркоўвае сваё дыханне. Вот я бачу, тут показывают моих деток, я вам буду троху каментаваць. Это вот сённяшні склад ансамбля «Калыханкі», это мы пяем у царкве, это мы вот сейчас находимся на кліросе, мы можем спяваць літургію і на беларускай мове у тым ліку. Вось. Много у нас духоўных вершаў в репертуаре. Вось. Дети много куда ездили. Вот это тут яны ў Магілёве, сейчас их показывают. Это яны ў Мінску, у цэнтры Мінска на фестивале «Раёк». Вось. Так што у нас вельмі цікавае жыццё, дзякуючы народнай песні, народнай гульні. Дзякую, Ларыса. Такое пытанне: раскажыце некалькі слоў пра вашу вось тую самую методыку і навучэнню фальклорным спевам на слых, калі вучыце вы дзетак не па нотах спяваць, а менавіта вось так, гэта методыка. Ну, праблема ў тым, што мы жывем у сённяшні дзень, да, і сёння ўжо дзеці не маюць магчымасці выхоўвацца як спевакі ў арганічных такіх сітуацыях народнага жыцця. Вось. І яны вывучаюцца на рэпетыцыі, мы навучаемся на рэпетыцыі. А на рэпетыцыі мы гуляем у народнай гульні, і праз гульню выхоўваюцца многія якасці спевака. Вось. І што касаецца слыхавых спеваў, то это асноўнае, мне здаецца, у фальклоры, каб пераняць песню. Вот самае складанае, што пераняць, это слыхавыя спевы. Таму што у асноўным сучасны чалавек, запісаўшы народную песню, ён её расшыфроўвае на ноткі і спрабуе на інструменце пайграць, да, і успамінае пра ноткі, калі спявае. А народ, калі спяваў, ён не ўспамінаў пра ноткі. І таму, як вот размова мая, вот наша размова, мы гаворым, мы ніколі не думаем, як мы гаворым, а мы ж много гукаў выкарыстоўваем. У нас таксама ёсць нейкая там партитура, нейкая такая логіка музычная, да, інтанацыя. Вось. І мы ніколі не помнім, як мы сказалі, да? Так і спявак не помніў, як ён спяваў, што ён спяваў, як ён спяваў. Он спяваў першы голас, другі голас. Ён спяваў, як у яго настрой быў, як яму хацелася заспяваць, яго душы захацелася ў гэты момант. Вот мы вучымся такой магчымасці выразіць сябе праз такі вольны спеў, незалежны ад ноты. Дзякуй за пытанне, за Ад адказ. дырыжора. А вось У нас у мяне самае такое. Ага, кажыце. У нас галоўнае спявак. У нас няма аўтарытэта вот кіраўніка такога ў сэнсе справы, якой мы намагаемся валодаць, спевы. То есть я не самый важный человек, а теперь кожнае дзіця запевала важны. Вот запевала запевае, а мы, астатнія спевакі, я тоже астатняя спявачка, мы, так сказать, Строим голас запевала и начинаем строить песню, будаваць яе. І не ведаем, як мы яшчэ прыйдзем да фіналу. То есть бываюць імправізацыі, бываюць нечаканасці. Дзякуй за адказы. І такое важнае ад мяне пытанне. Я не раз назіраў, калі вы ў нас выступалі на фестывалях і на розных канцэртах, і як вы так робіце, што дзецям вельмі цікава. Я бачыў такія моманты, што былі дзеці, нават замежнікі, і розны ўзрост был дзетак. Ім было цікава, они далучаліся да гульняў, і все гуляліся. Ім не казалі, бывае, што бацькі кажуць: «Так, ідзі там, схадзі пагуляй, там, ідзі зрабі то, ідзі в школу схадзі». А вы просто вялі вось так, зачароўвалі іх всех, яны далучаліся, і все, іх ніхто не прымушаў гэта рабіць. Вось як гэта дасягаецца, як гэта зрабіць? Ну, народная гульня, у ей, так сказать, закладзены вот такі нейкі азарт, нейкая задача такая азартная, хочется это рабіць. І дзеці гуляюць. Потым, а па-другое, я, паколькі учу з імі гульні, да, я сама як дзіця, я вельмі азартны чалавек, і нешта дзіцячае ёсць у маім характары. То есть, не, і я сама гуляю з імі за всем азартам. Напрыклад, калі мы гуляем там у «Ваўкі авечкі», ёсць такая гульня, там я пастуха ролю выконваю, дык я усё пра пастуха пакажу, я там і паганяю этих авечак, уяўных авечак, уяўным нейкім хлысцікам, пруцікам, паганяю, ганю, склікаю, ругаю. Вот. І дзеці таксама людзі шчырыя, і мы этой шчырасцю тут сходзімся, таму ім і цікава, і мне заўсёды цікава. То есть надо, чтобы і педагогу было цікава, тады і дзецям будзе цікава. То есть ёсць нейкая такая вот важная задача, каб это было цікава. А нечага, фальклором нельзя займацца без цікаўнасці да яго, без радасці ад яго. Дзякуй вялікі. Вельмі цікава вы распавялі пакуль, вось, але будзем яшчэ пытацца. Сяржук, включай камеру, хай будзе. Вось. І я хотела просто зачытаць крышачку, тут у нас вітанне, вось, просто каб мы ведалі, адкуль людзі. Вось. І так, у нас вітае Берасце, Барысаў, прывітанне Смаргонь, прывітанне з Каліфорніі, вось мы з аднаго узбярэжжа. Значыць, вітаюць таксама з Японіі, з Хакайда, пішуць, што ўжо другая гадзіна ўначы, але ж такую сустрэчу прапусціць не магла, піша Тацяна Цагельнік, бо выхоўваю дачушку па-беларуску і хачу болей даведацца пра нашы традыцыі. Вось, вялікі дзякуй, вось, Японіі. Таксама Марына Казак вітае нас з Ілінойса, США, і яшчэ Польша, Люблін. Вось такая у нас пакуль геаграфія прадстаўлена. Глядзяць нас уже болей за 30 чалавек. Вось, што вельмі прыемненька. Вось, і, напэўна, працягнем нашу гаворку, ну, пра вашу працу, пра вашу дзейнасць. Вось. Мне, ну, такое пытанне, што я вот, напрыклад, вырасла ў горадзе Менску, не так далёка Міханавічаў. ад Міханавічаў, вот, і, ну, і як бы на вялікі жаль, не ведала, што вот там такое існуе і прысутнічае. Вось. І я ведаю, што, скажем так, ёсць, напэўна, ёсць нейкая цікаўнасць, але таксама прысутнічае нейкая сарамлівасць. Вось, от, глядзіце, яно атрымуецца або гэта так званыя, вот, як называюць, бабулі з вёскі, ну і там пэўная культура, да, ну але прынамсі у гэтых людзей неяк быў шанец дакрануцца. Вось. Або атрымліваецца, калі гэта горад, то гэта нейкая такая пэўная ёсць сакральнасць усяго гэтага традыцыйнага, вось, і як туды дайсці і прыйсці, невядома надта, і вот, ну, і атрымліваецца такі, ну, як, ну, такая пастка, ну, вот, і вот, мне здаецца, вот, адна з задачаў нашых такіх онлайнаў зараз, вот гэтых сустрэчаў, я спадзяюся, скончыцца, і мы пройдзем у офлайн, і будзем нармальна сустракацца па-іншаму, але вот, ну, напэўна, працягнуць як бы такую руку, да, такі стварыць мосцік, каб вот людзі таксама, якія нешта думаюць, нешта, але саромяцца, не ведаюць як. Вот у меня пытанне просто да вас, вот як людзям, які просто, ну, не ведалі нічога, і, ну, не далучацца, да, вось, можа, штось нейкая такая парада, каб і бацькі, і дзеці, ну вот что вы скажете, вот, як бы вы параілі, з чаго пачаць, скажем так? Ну, я не знаю, у меня складанасці такія таксама бываюць, калі вот новыя дзеці прыходзяць, бывае, зусім новыя, я займаюся зусім новымі дзецьмі, і яны, сучасныя дзеці, не вельмі добра ведаюць логіку жыцця таго даўняга, не вельмі знакомы з дыялектнай беларускай мовы, на якую, так сказать, пяецца вот любая гульня выконваецца, песенка, казка, вось. І тут гульні памагаюць. Гульні, таму што дзеці разумеюць этой гульні, і ў гульні самы скаваны чалавек, самы такі сарамлівы. У гульні там жа просто абавязкова надо ўзяць адзін аднаго за ручкі, або бывае пад локцік, або бывае патрэсці чалавека. По закону этой гульні надо яго трэсці. Прыйшла ж чарга, вот этого трасем, а тут сейчас Васю трасем, а тут Петю трасем, а тут Зіну трасем, да? Вот. Альбо бывае, што гульні веснавыя, там грушку, напрыклад, там грушка выросла, дзяўчынка, значит, показывае грушку. Это ёй усё зразумела просто, там усё просто. Догадывается, одна дзяўчына гуляе, другая бачыць, і потым это лёгка паўтарае. И там надо будет грушку, это можно съесть, и дети начинают ее так вот трогать, нібы есці яе там, так, а потым трэсці. Вот, і разумееце, калі чалавек маленькі ці вялікі трапляе вот у такія умовы, дзе з ім так просто абыходзяцца, і вот яму прыходзіцца нешта выконваць, некуды бегчы, некуды там наклоняцца, некуды, так сказать, у ручаёк той нырять, да, вот, то ён уже выходзіць з этой гульні зусім другім, уже разняволеным, у яго уже няма заціскаў этих вот мышечных. Ён уже. Вот з этого я пачынаю. З этого я пачынаю. А ва ўсіх беларускіх гульнях ёсць песенкі, і уже і спевы, чалавек і спяваць пачынае. І калі б это быў просто урок спеваў, то ён бы, можа, засаромеўся, неяк там задумаўся, як яму спяваць, а можа, я не так спяю. А ў гульні ўсе пяюць, усе крычаць, усе бягуць, і ён пяе, і ён пяе. Карацей, атрымліваецца, каб просто знайшоўся чалавек, ну, там, хтосьці, бацька або маці, каб вот это вот вывучыў, скажем так, некалькі песенак, як эту гульню, і збірае, і пачынае менавіта гэта рабіць там са сваімі суседзямі і гэтак далей. Вельмі цікава, дзякуй. Так што бачыце, гэта яшчэ одна этот, бо вось якраз таки ў гэтай кніжцы, у метадычным дапаможніку, там будзе і пра гульні, і гэта як это спяваецца, як это гуляецца. Вось, так што мы яшчэ раз запрашаем далучацца да нашего краудфандингу. Спадарыня Ларыса, а можа быць, вы нам пакажаце якую-нибудь гульню? Ну, вось такое, што прыйдзе, напрыклад, вам, што можна згуляць? Мы будзем дзеткамі тымі самымі, і нашы гледачы таксама могуць быць дзеткамі, ці якую-нибудь одну. Теперь весна, и веснавыя гульні часто бывали такие, знаете, вот от старых обрядов пошли, калі зерні нейкае засявалі на поле, а потым яго затаптывалі, там карагоды вадзілі, да? І галоўнае было топать, топать, топать. Вот просто там рядок на рядок ідзе, сцяна на сцяну, да, и тупают ножками, да? Ну вот, так я вам покажу, расскажу такую гульню «Мак», дети мои вельмі любяць. Там присутнічаюць дзеянні, беспредметные дзеянні, это в театральной практике так называется. Например, копать уяўнай лопатой, да, вот копать. Або сеять там это зерне, которого няма у тебя в руках, да, вот уяўная сеять. Або поливать водичку, да, уяўна. Вот гульня пачынаецца з таго, што все становятся ў кола і пяюць. А на гары мак, под горою так, белы мае маковачкі, залатыя галовачкі, стойце вы так, як зелен мак. Ну и вот и хтось крычыць, а у цэнтры круга стаіць, напрыклад, Надзея. Вот. І мы ей пяем зноў, да, Надзея будзе капаць, да, я вам буду памагаць, давайте разам капаць. І спяваем. А на гары мак, под горою так, белы мае маковачкі, залатыя галовачкі, стойце вы так, як зелен мак. Ну, мы все крычым: «Кума Надзея!» Адказвайце, да? А, вот, да, з далёкага поля. Ці ўскапала ты на мак? Ускапала? Ускапала! О, цудоўна. Бачыце, голас надо паслаць далёка. Далей сеять надо, да? Ну, напрыклад, вы, Сяржук, будете сеять, да? А мы пяем. Вы сеете, а мы пяем. А на гары мак, под горою так, Белые мои маковачкі, залатыя галовачкі, стойце вы так, як зелен мак. Прабачце, крычым: «Кум Сяржук!» Разам давайте. Кум Сяржук! Кум Сяржук! Адказваем. Ого! Ці ўскапаў ты на мак? Ці ўскапаў! Ці Ускапаў! Ускапаў, да, добра. А Ну, цяпер трэба адказваць «ускапаў», так? Ускапаў! Мгм. О, теперь поливать. Ну, я буду поливать, да, вы будете кричать: «Кума Лариса». А Добра. на гары мак, под горою так, белые мои маковачкі, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кричим: «Кума Лариса». Кума, Кума Лариса! Лариса! Ці поливала ты мак? Ці поливала ты? І поливала! А, я адказваю: «Поливала!» Теперь глядзім, ці ўзышоў мак. А на гары мак, под горою так, белые мои маковачкі, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума Надея, ці ўзышоў у тебя мак? Узышоў. Узышоў! Цудоўна. Теперь что мы будем? А, выросли кветачкі такие прыгожыя, мак же ён вельмі прыгожы. Ходим, нюхаем, Сержук, нюхаем. А на гары мак, под горою так, белые мои маковачкі, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кум Сержук, Так! Ого! Подцвіў у тебя мак! Подцвіў! Добра. Так, теперь, конечно, мак уже, у нас маракасы такие, мак вырос, высох, так, там мак бьется у коробочках, шуршит, да, маракасы такие атрымліваюцца. А на гары мак, под горою так, белые мои маковочки, золотые головочки, стойте вы так, як зелен мак. Кума Настя, Ау! и пора трусить мак. Пора! Трусим Настю, трасем. Ну, вось такая гульня. Прабачце, калі надоела вам она доўгая. Вось ён мак. Дзеці вельмі любяць, да. Дзеці вельмі любяць эту гульню, таму што тут яны нейкі працоўны працэс перажываюць, да, паказваюць, як яны это робяць, вось, і з маракасамі любяць хлопчыкі у нас, звычайна, з маракасамі, з гэтымі, з макавымі галоўкамі бегаюць. Я вось чуў, сапраўды дзяцей трэба прывучаць да працы і давяряць дзецям, тым самым, каб яны сябе адчувалі гаспадарамі і так далей. Хлопчыкі, каб ужо калі вось дасылалі хлопчыкаў каровак пасіць, вось табе пуга, ідзі вось пасі. Ён адчуваў: вось я гаспадар, як мой бацька, вось это вельмі важна, да. А тут гэты такі працэс, як паселі, так, як вырасла, это вельмі добра. Это лепшы такі, да, курс сялянскіх навук, то есть што за чым. То спачатку надо ускапаць, тады пасеять, тады паліць абавязкова, тады там. А, полоть мы еще забыли, мы не спололи. Ну, наступным разам. А, спадарня Ларыса, я вельмі заслухаваюся вашыя казкі, вось слухаю. Можа, вы нам адну на сёння казачку распавядзеце? Ну, конечно, чаму б не? Это. Дзякую за пытанне. Ну вот, жылі некалі, сям'я жыла. Бацька, маці, сын Юрка і молоденькая невесточка, жонка Юркова. Ну вот аднойчы бацька паслаў этого Юрку на рынок. Юрка поехал, дзень цэлы там хадзіў, нешта прадаў, нешта купіў, нешта паглядзеў, а прыехаў позна ўвечары, павячэраў і лёг спаць. А раніцаю устаў, і жоначка глядзіць, што это ён нешта як падыдзе там да ложка, под подушечку руку суне, нешта дастане і пазірае, і усміхаецца, а там нешта блішчыць, тое, што ён дастаў. Вот. І ёй так цікава, што это ён такое прывёз учора. Як толькі бацька пайшоў там спраўляцца па гаспадарцы, маці пашла карову даіць, малако цадзіць, а Юрка таксама некуды выйшаў, яна туды хуценька у спаленку прыйшла, шусь туды ручку под падушачку достала. Ай, дык ён жа там учора жонку сабе прывёз. А якая же она красивая, а вочки синенькие-синенькие, а щечки пухленькие, а губки маленькие, чырвоненькие, а носик пранічкам. А, якая прыгожая, это он мяне любіць не будзе, он мяне прагоніць, цяпер будзе з ёю жыць. Пришла маці, кажа: «А, дачушка моя, а что это ты плачешь?» «Ай, мамочка, во якая беда. Юрка ж во учора з рынку прывёз сабе новую жонку, паглядзі, якая она прыгожая». Баба тая глянула. «Ой, — кажа, — а якая страшная, а морщатая, а старая. Да не, нам такая невестка не надо, ты у нас будешь. Мы Юрку не дозволим тебе крыўдзіць». «Не, мамочка, яна прыгожая». Тут прыйшоў бацька. Кажа: «Ай, что вы тут праскрычаліся у мяне ў хаце, что у вас парабілася?» А невесточка кажа: «Таточка, глянь, бо што Юрка з гораду учора прывёз, ён жа сабе жонку новую прывёз, паглядзі, якая она прыгожая, дзе ж я з ёю паганюся? І он же мяне выганіць цяпер». Бацька глянуў. «Дык не, яна ж нейкая страшная. Зуб у яе адзін, нос чырвоны, лохматая, морщатая. Не, нам такая не надо. Ну и что ты такое придумала?» А тут и Юрка пришел. Жонка плачет. Он кажа: «Что ты, жоночка, плачешь?» «А, Юрочка, это ж ты себе новую жоночку привез. Я ж ведаю, я ж бачу, якая она прыгожая. У яе вочки такие синенькие-синенькие, а ротик маленький, губки пухленькие, а носик перничком. Ты же яе будешь любить, не мяне ўжо». А ён кажа: «Ай, жоночка ты моя милая, так это ж я табе люстэрка купіў. Как ты сама бачыла, якая ты у мяне прыгожая, якая ты у мяне каханая. Вось. Так что глядзі, родимая, і ведай, что ты у меня самая лепшая ў свеце». Ну, вось так эта казка скончылася. Мне здаецца, что это казка про тое, Дзякуй что вялікі. А? Кажу, Дзякуй. дзякуй вялікі. Дзякуй, что слухали. Мне здаецца, что это про фольклор, про спадчыну нашу беларускую. Это не, вот люстэрка, это вот наша спадчына, это той люстэрку, якой мы можем глядзецца бясконца і радоваться, что вот столькі прыгажосці захавана ў нашых казках, песнях, у байках, міфах, у гульнях. Дзякуй за казачку. Сябры, хто нас бачыць, хто нас чуе, калі ласка, вы можете задаваць пытанні да спадарыні Ларысы, і мы будзем вам адказваць. У нас яшчэ ёсць на пытанні каля 10 хвілінак, таму задавайце все, што думаеце, якія у вас узніклі пытанні, мы будзем працягваць. Спадарня Ларыса, колькі вы ведаеце казак увогуле? Я просто гэтую першы раз, быццам бы я ўжо столькі слухаў казак, якія вы распавядалі, і першы раз гэта чую. Колькі так налічыце? Ну, я не ведаю, я не ведаю. Я колісь тэлепраграму «Калыханка» рабіла на тэлебачанні, то есть быў такі цыкл перадач фальклорных у праграме «Калыханка» для дзяцей. І там я рассказывала казачку. Вот тады я записывала от Цыбульской Лидии Михайловны, много ездила, наша выдатная казачніца беларуская з Удзенскага района, ее уже няма. У теточки у своей, у Марии, я записывала казкі. Просто с книжек брала. Вось. И записывала, помню, в Гродненской области казкі. И где я оказывалась, там я и казкі пыталась. Так что казак много, не лічаны, не мерены. Не лічана, не мерана. Вот так вот. Бачыце, як гэта. Карацей, я так разумею, што казкі ўсе вот менавіта ну, з традыцыі. Гэта не з кніжак вычытаны, а менавіта Да, я вам сказала, что перадавалі. книжек еще было такое, но это с фольклорных сборников, со сборников фольклористов наших. Калі да нейкага свята мне, вот я рыхтавала калыханку, она была прысвечана нейкаму святу, напрыклад, казала: «Дзеткі, сёння у нас свята, у нас Сёння Вялікдзень, вот такія булкі пякуць, передо мной булкі, вот так яйкі красят дзеткі, вот такія песні пяюць. І надо было казачку расказаць, якая по сюжэту была б неяк, так сказать, адпавядала тому святу ці сезону. І калі-нікалі вот не было казкі у меня такой записанной, то я тады брала з кніжачак, это записи фальклорыстаў. Так что я только рассказывала аўтэнтычныя казкі. Увогуле у нейкі час страціла цікавасць да ўсяго іншага. Вот, хотела столько аўтэнтычнай заўсёды. А еще помню, что у меня сын нарадзіўся, я тады жыла в Ленинградской области, в Киришском районе, ну так, знаю, жыццё маладое занесло далёка туды, запрыгнула. Ось. И я помню, что на хуторе у деда с бабой я укладывала его спать днем, и я рассказывала ему казачки, а дед с бабой посядуць, прыціхнуць, і адчуваю, што слухаюць, хоць па-беларуску не разумелі вельмі, но я лічу, што дыялектная мова там, она все-таки ж зразумелая. Вот, і слухали. І з тае пары пачала я расказваць, сыну рассказывала казкі і пайшла расказваць далей. Дар'я Ларыса, тут пытанне да вас. Пішуць, Эдіта, якія казкі запісалі з Гродненскай вобласці? Ведаеце казкі менавіта з Гродненскай вобласці? Чым яны адметныя, ці, магчыма, вы згадаеце? Ці рэгіянальна вы так асабліва не запамінаеце, што Казкі, сюжэты казачныя сустракаюцца ва ўсіх рэгіёнах, они трошкі адрозніваюцца, у суседніх нават вёсках адрозніваюцца, да? У розных казачнікаў адрозніваюцца. Да? А так у Гродненскай обласці прысутнічаюць усе сюжэты, якія ёсць па ўсей Беларусі і нават часцяком бывае па ўсім свеце. То есть много ж сюжэтаў такіх казачных, яны невядома як, так сказать, амаль полностью, так сказать, знаёмы іншым народам. То есть, а ўжо што у вёсках Беларусі вот казку одну і тую ж можна записывать з нейкімі невялікімі адрозненнямі. Помню, что у Гродненской записывала и про козу, и про деда, это который козу пас, кленовый листочек, бег через мосточек, ухапіў кленовый листочек, бег через гребельку, ухапіў воды кропельку. Ці наеўся ты ці не? Не, не наеўся, не напіўся, адказваў козёл упарта. Ось такі. Пакуль мы чакаем пытанне, я б хацела запытацца, а адкуль вы самі родам? Ну, дзе Я нарадзіліся? сама з горада Віцебск. Ага. Ну, бачыце. Я скончыла тэатральна-мастацкі інстытут, я марыла быць актрысай і больш нікім. Вот. А, это самое. А потым неяк вот на фальклор я натрапіла. І А больш як ужо вы натрапілі на фальклор? Нам Ну, такое я была трэба ведаць. Калі я жыла в Ленинградской области, да, заехала туды, і там я ўпершыню сустрэлась з вядомым фалькларыстам, вельмі чалавекам знаючым і зацікаўленым у тым, чтобы усе займаліся фальклором. Вот. Игорь Владимирович Мацыеўскі, профессор. Тады он не был еще профессором. Вот. І неяк захапілася. Знаете, фальклорысты все, калі аднойчы трапілі ў фальклорную сітуацыю, пачулі сапраўднае, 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 сапраўдней, сапраўдней, сапраўднае. Вот. То уже не могуць потым нічым больш займацца. То есть это настолькі захапляе і не адпускае нікуды. Ну, так, это такое ўражанне, што за душу. Это вернуло меня на Беларусь за казками, за песнями, захотелось спяваць и вывучаць сваё. Я с семьей, было складана переехать, уже и сын был народжаны. Мы переехали все-таки сюда. И вот Михановичи нас приютили, что называется. І з тае пары тут. А тут таксама захотела ансамбль стварыць, таму што усе фальклорысты говорили: не, фальклор спяваць немагчыма, таму што это іншыя умовы жыцця спарадзілі такія спевы. І это слыхавыя спевы. А як вы теперь слыхавыя спевы, так сказать, это будзе іншае, вы такое не зробіце. А мне ж хацелася, я взялась рабіць. Вот тут уже у Михановичах. Добра. Тут Лілія піша, што вялікі дзякуй за казачку, і нашай шасцігадовай дачушцы вельмі спадабалася. Вам перадаюць. Дзякуй І пытанне ад Марыны. А раскажыце, як прыходзяць новыя дзеткі і як много людзей цікавіцца народнай творчасцю? Вот змянілася штосьці, калі вы пачыналі там, ці ўвогуле в 90-х сітуацыі, ці там пачатку 2000-х, як прыходзілі, і што зараз, наколькі цікавяцца дзеці і новыя Ну, прыходзяць? У 90-е гады было вялікая цікаўнасць да фальклору, да адраджэння вот нейкай спадчыны, нейкай беларускасці. Кругом было, так сказать, віталася, это было добра. Ну а цяпер нейкі такі час, беднае дзіцятка і бедныя бацькі не ведаюць, куды бегчы, што раней, што надо этому дзіцятку, што не надо. Вот. И я б не сказала, что сейчас много. Сейчас у меня немного детей, потому что теперь мы імкнемся спяваць, а дети уходят, разумееце. Вот выучишь эту группу, они пяюць добра, не одноголосно, не в унисон, уже складана пяюць, и могут импровизовать, и могут нешта сваё дадаваць у спеў, уже такое аўтарскае, что называется, со своей души. Вось, у музыкі фальклорнай. Вось. А потым яны сыдуць, пайшлі кудысь учыцца, і надо новых набіраць. І таму вот мы учымся, а вучым, калі сустрэнемся вот на свяце, і ў Міханавічах бываюць святы, і к нам у дом фальклора прыходзяць, бываюць людзі, у нас якое свята. Тады прыйдуць, тады пяем. А детки маленькие приходят паступова. То есть я теперь, ранее я все один узрост брала, да, один узрост, вот там один класс возьму и вучу, вучу, вучу их. Вось. А яны потым вырастуць в подростковом узросце і згаворацца неяк так, і сыдуць усе. Вот якая-нибудь дзяўчынка на мяне ўкрыўдзіцца і ўсіх звядзе, вот за задачу сабе паставіць. Ёсць же лідеры бываюць у жыцці, і нават у такім узросце, і звядзе ўсіх. Я паплачу, паплачу, ды набіраю новых. А цяпер я так склалася, у мяне ўжо вот розныя ўзросты, то есть кожны год прыходзіць по два, по три новых з дзетак. А ёсць старэйшыя, і ад этого больш такі грунтоўны склад, таму што, па-першае, старэйшыя друг адзін у аднаго цяпер вучацца старэйшыя, яны ж болей умеюць. Я адказала ці не? Так, адказалі. Так, так. Пытанне. Ага, я скажу еще, вось просто думка, дзякуй. А змаглі бы вы вывучаць праз такія ўжо інтэрнэт магчымасці, да, праз інтэрнэт? Мы с вами пробовали сейчас спяваць эту «Ага на гары мак». Магчыма, это не, мне здаецца, мы не сходились где-то там. Гукі не доходили у пару. Ну, тут хутчэй за ўсё індывідуальна, да, вот калі індывідуальна, там адзін дзіцёнак ці два з вами, Не, мне напрыклад. легче вучыць, калі вот я вот заўсёды учила групы, мы групы учились. Мы выплывали группой, спачатку унісон рабілі, потым к этому унісону там я дадавала нейкі адзін гук лішні не з таго унісону, і дзеці адразу ай губляліся і ўсё не маглі спяваць. А потым прывыкалі, дазвалялі, потым хто з дзяцей уже замяняў мяне в этом нейкім іншым голасе. Вот. Потым дадавалася яшчэ нешта, а потым дзеці пачыналі ўжо спяваць так на два, на три голосы, так упэўнена, а я начинала импровизовать нешта там вот такое вот. Я ж уже дарослая, я ж уже давно пяю, 30 гадоў, так я уже, мне сумна спяваць одно, я абавязкова там что-нибудь уставлю. Вось, а дзеці пачуюць, спадабаецца, і наступны раз чую, яны пробуюць уже это. Они пробуют то, что я тут наспявала мінулым разам, они пробуют. Ну вот у нас такі калектыўны нейкі метод. Но існуе за 30 гадоў усё існуе, розны опыт і групамі, і індывідуальна. Вот. Но я больш верю вот ансамбль разам, падрастаць разам, крепнуть разам. У мяне такое пытанне: вось вы распавядалі, што сыходзяць дзеці, а ці яны ну, в сэнсе, там вяртаюцца ў традыцыю, ці застаецца хтосьці, можа, штосьці сваё робяць, ці вы ведаеце пра гэта, тыя дзеткі, якіх вы вучылі? Ну, во-первых, куды там, Миханович, это каля города. Мы такие, знаете, спальный район города Минска. Электричка у нас ходит, маршрутка, все близко, люди працуюць многие там. Вот. И теперь дети же імкнуцца все поступать, что-нибудь выучиться там на что-нибудь. Вот. И мои дети, никто не пошел в артисты, то есть няма сярод моих артистов, да. У розных прафесіях. Ёсць бухгалтеры, ёсць медыкі, ёсць настаўнікі, ёсць просто майстры розных спраў, там техніку робяць, рамантуюць. Ну, то есть кто что. А песня остается для души, для адпачынку, для сустрэчы, вот для душевных спраў. То есть у моих они, это не связано с магчымасцю вот пойти в эту профессию. Профессии такой няма. У фольклор же не вернешься, то есть вярнуцца як немагчыма, таму што у вёскі і спевакі ж они вот. Хто з кім спяваў у вёсцы, вот бабулі, то яны з тымі і пяюць. Калі прывядзе ім клубніца там якую-нибудь новую спявачку, там маладзейшую гадоў на 10, так яны яшчэ не хочуць яе прымаць, бо яны спеліся з маладосці, яны жыліся. Это адзіны арганізм, ансамбль, да? Вот, и поэтому это складана. А сейчас куды ім пойти? Дзе вось так спяваюць, імкнуцца так спяваць? Не. То есть вот слухавыя спевы сейчас. Ну, спадзяюся, што штосьці, Ну, да, штосьці будем. такое, да, штосьці будзе, вот будем развіваць, вось, і можа быць, потому что я так разумею, што зараз зусім гэтым самаізаляцыі з'явілася такая патрэба ва ўсіх, каб вот менавіта там і спевамі разам праз онлайн, гэтак далей, так што я пераканана, што з'явіцца нейкая тэхналогія, вось, і, Сяржук, я вяртаюся да пытанняў, да? Вот, Так, бо так. яшчэ Тут яшчэ одно ёсць. пытанне. Два Мгм. цэлых ужо. О, так, значыць, пытае спадарыня Эдіта Бранцевич. Пытанне такое: спадарня Ларыса, ці даводзілася вам змяняць казкі, дадаваць нешта свае, каб давесці дзецям нейкую выхаваўчую мэту? А, ну я этим грешу, да, грешу. Ну вот что я вот сегодня сказала у казкі, вот это вот, что мы, люстэрка — это вот як фольклор для нас, это уже моя морал всей басни в конце. То есть это я дадала, это уже от себе, да. Бывает, я дадаю. Потому что сучасныя дзеці, яны так і любяць, каб вот было нешта такое, дарослыя так любяць, каб нейкае, так сказать, еще было меркаванне по поводу того, что ў казцы ёсць, по поводу того сюжета, які быў праслуханы. Я зразумела? Дзякуй. Так, я думаю, вот. И яшчэ Марина Казак пытается, какое особенное отличие, на ваш взгляд, белорусских сказок от сказок других народов? Спасибо. Да, ну, я нават не ведаю, я так, как усе фалькларысты, лічу, што ва ўсіх народаў казкі цікавыя, чым яны, можа, адрозніваюцца. Ну, лірызм ёсць нейкі такі, много лірызма ў казках бывае, сустракаецца. Ну, дабрыні много яшчэ захавалася ў сказках, таких станоўчых вобразаў, то есть вот падкрэсліванне этой станоўчай вот такой сілы, якая існуе ў чалавеку, якая можа паўспрыяць і на прыроду, і на нейкія высшыя сілы, і ў жыцці дапамагаць, і перамагаць зло, і гора, і бяду. Вот к этому. А еще ведаю, что много ў казках, но это не только у нас, много казак, у казках много есть песенок розных, таких казачных. Это легко детям успрымаць казку, легко дзіця засыпіць, калі, напрыклад, там баю, а не то я баю. Это самое, ну, напрыклад, есть там: «Филиппка, сынок, маляваны чаўнок, твоя ж мамка пришла, тебе есть принесла, молочка и творожку, приплыви к бережку». А Филиппка кажа: «Ближе, ближе, челнок, божу мамка пришла, мне есть принесла, молочка и творожку, приплыви к бережку». Челночок той ближе, ближе, пакуль у самый берег не вторкнуўся. А за явором стаяла ведьма, усё гэта чула. І вот яна таксама ўжо кліча, калі маці пайшла, і ён зноў налавіў рыбкі цэлы чаўнычок, она яго кліча: «Филиппка, сынок, маляваны чаўнок, твоя мамка пришла, тебе есть принесла, молочка и творожку, приплыви к бережку». Филиппка кажа: «Дали, дали, чаўнок, божа ведьма пришла, меня страціць хоча». Тады яна пошла, язык подточила, ведаеце, сюжет же вядомы, у кузні подточила, пришла и уже новым языком пытается: «Филиппка, сынок, маляваны чаўнок, твоя мамка пришла, тебе есть». Ну и так далее, ведаеце эту казку, да? Ну, целая опера атрымліваецца, да? Там на розныя галасы, розныя персонажы пяюць, і это повторяется много разоў, либо там, бо там пачынаюць, ён кліча этих гусей: «Гуси мои, гуси, скиньте мне по перцу, у майго бацькі засекі овса, море воды, будем пить и есть, и я ж с вами полячу», да? И это кожны раз, кожная стая гусей прилетае, і ён кожную стаю крычыць. Ну вот много таких музычных уставок, таких белорусские казки. У нас з'явілася яшчэ одно пытанне: ці вы ведаеце казкі з міфічнымі істотамі? Вось, ці ёсць такія, ці сустракаюцца? Ну, конечно, ёсць там міфічныя істоты ёсць. Ну. А хто, ну, якія? Ну, можа, казку гэта мы ўжо пакінем на наступны раз, а так вот, можа, просто адкажыце, хто сустракаецца з міфічных істотаў. Ну, я не ведаю, там эти цмоки всякие, якія прылятаюць аднекуль. Ну, я, звычайна, такія казкі нічого не, ну, не, вот, не у меня ничего. У меня только про мальчика с пальчика, дед, значит, казка Цыбульской, там, дед с бабой детей не имели, так они взяли горшок и стали его хукать. Хукали, хукали, нахукали мальчика. Вот, и там мальчик в этом горшочку так и жил. Тепленько ему там было, хорошо, тогда пришла весна, дед пошел там поле орать, а баба собралась ему нести туды обед, а этот мальчик выскочил, кажа: «Да я отнесу это деду». «Куда ты такой маленький, як ты отнесу?» Вот она ему дала, и он понес, отнес, и так далее. И там помогал ему працаваць у поле. Ну, то есть вот такие цуды казачные. И выросло то дитятка под народную казку, под народный, так сказать, опекаванне такое вот сапраўднае, да, жыццём сапраўдным, і вырастаў, з палена там рабіў, да, піліпка, это же з палена, з ліпы зроблены піліпка, да, і он потым рыбку лавіў, где-то з бабай карміў, то есть вот это казачны такі сюжэт про таго ж Бураціну, наш вариант. Ну, вот я про таких персонажей люблю. Про цмокаў, драконов, которые там прилетают, царевны. А, во-первых, это вельмі доўгія все казкі, они вельмі доўгія, это чарадзейныя казкі такие вот. Дзякуй вялікі за вашы адказы. Вось мы скончваем зараз нашу гэту секцыю пытанні адказы. Вялікі дзякуй усім, хто задаваў пытанні. Я думаю, што будзе пазней таксама магчымасць задаць пытанні ўжо пасля трансляцыі. Вось. І, Сяржук, я думаю, што пераходзім да прэзентацыі. Так, я хочу еще сказать усім, кому спадабалася, калі ласка, каментуйце, пішыце нам, задавайце свае пытанні. Сёння першая такая спроба стварыць такую онлайн-трансляцыю. І калі вам спадабалася, мы можам рабіць гэта, ну, так пастаяла. Не толькі вось са спадарыняй Ларысай Рыжковай, але яшчэ і з іншымі лектарамі мы плануем. Калі вам спадабалася вось такі фармат казак, можна штосьці падумаць, і казкі на ноч для дзетак і так далей. І яшчэ мы вас заклікаем, калі вам спадабалася все, што мы прэзентуем і паказваем, вы можете нас падтрымаць на Мола-Мола, таксама PayPal. Там на нашых старонках ёсць спасылка, мы запусцілі краўдфандынг, тым самым падтрымліваючы гэты праект, каб часцей запрашаць гасцей, каб была падзяка за іх выступ. Дзякуй. Да. Я дадам толькі, што вот спасылка адразу ёсць нават пад відэо, вось, які вы зараз глядзіце, там пазначаны нашы каардынаты. Вось. Ну і улічваючы, што зараз такая даволі цяжкая сітуацыя для ўсіх, але мне здаецца, асабліва для вот людзей такіх публічных, музыкай, спевамі і так далей. Вось, таму як бы нам будзе вельмі карысна, калі мы атрымаем пэўныя фінансы і зможам аддзячыць нашым спікерам, нашым гасцям. Вось, вялікі дзякуй. Спадарня Ларыса, і вось напрыканцы, это ж заўсёды хочацца калыханачку паслухаць ад вас. І вот і вы казалі пра асаблівасці нашых казачак і калыханачак. Ці праўда такое, што у беларускіх казачках, калыханках галоўны персанаж гэта коцік? Вось ваўчок у нас мала сустракаецца, ваўчкі бліжэй туды да Расіі. А вось у нас каток это такі персонаж, які заўсёды был з дзіцёначкам і всегда так спявалі, да, там: «Каточек, мой каточек, ласкавы мой, пашоў там у лужочек, пашоў у дулі, дулі грушы», так і так далей. Ці праўда такое? Да, люли, мой каток, каток беленький лобок. Да, есть много, у калыханках много. А так вот про кота, кот у казках ён розны бывае. Кот Максим Сват, напрыклад, это уже не такі маленький бездапаможны каток, ласкавы такі сур'ёзны персонаж. Вот. А больше у калыханках ласкавы, мяккі котик, які нясе сон і пакой. Ну, то расскажите нам якую-нибудь калыханачку на І ноч. заспявайце нам, да. І заспявайце, Щас, калі щас. ласка. Баю, баю, Нестерка, а на лето шестерка. Баю, баю, Петрачок, а на лето семь дочок. Баю, баю, малое, а на лето другое. Одно будет лялька, а другое нянька. Одно будем колыхать, а другое забавлять. Одно будем молоком, а другое кулаком. Пойдет мамка у осеть и другое принесеть. Супер, вялікі дзякуй. Ой. Хоць у мяне і раніца, але мне захацелася спаць адразу. Дзякуй за калыханачку, дзякуй за то, што былі з намі, і я спадзяюся, мы ў хуткім часе зноў сустрэнемся і паслухаем вашы чароўныя казачкі, забаўляначкі і калыханачкі. Дзякую вам, што запрасілі, я рада была. Дзякуй всім гледачам. Да сустрэчы. Дзякую. Чё?